ёсць. Скандынаўскае ЛСД, так, это яно. Першая частка. Мы на гэтым тыдню пагулялі пару гадзін, 2-3. Так, дайце-ка я яшчэ назву змяню. Hellblade. Скандынаўская. Скандынаўская, што ж ты будзеш рабіць? Скандынаўская. І я психозы. Синус. Блин. Помылками сёння нешта ўсё. Sacrifice. Так, падаецца без помылок. Добра. Добрая скура, сярэднявечная касметыка. Так, дык таму і намазалась, бачыш, сіненькая, якраз ідэальна. А у другой частцы ідэальна нават там рухавік. Першая частка, для тых, хто не ведае, зараз трошки вам кантэксту накідаю. Гэтая гульня, якая была выдадзена і зроблена Ninja Theory, прафесійнай кампаніяй, але гэта іх першы самастойны праект. Ён быў хутчэй як паглыбленне ў тэму розных ментальных расстройстваў. Ракі распавядаецца ў скандынаўскім сеттынге пра жанчыну сяную, якая прыйшла, якая адправілася ў Хель. Ну, яна, для яе, з яе расстройствамі гэта рэальнае месца. Можа яна ўвогуле не на тым востраве, можа яна ўвогуле не там, можа не там, дзе патрэбна, халера яе ведае. Яна паслухала паданне яе таго вікінгаў, і яна з-за таго, што яе каханага забілі вікінгі, і гэта траўмавала яе вельмі моцна. Яна адпраўляецца ў Хель, каб вяртаць яго назад, таму што яго забілі ў дзеля Хель, дзеля багіні Хель, як аплату нейкую ахвяру. Вось, і зараз яна спрабуе дамовіцца з Хель, каб вяртаць яго назад. Што з у гульні рэальнасць, што ў яе, тое, што ў яе звязана з яе рознымі расстройствамі шматлікімі, то гэта вялікае адчыненае пытанне ў гульне. Яна змагаецца ў большасці не толькі з сабою, а не столькі з ворагамі і сусветам, колькі з тым, што ўнутры яе, тое, што яна называе цемрай. Ці запускаў я другую? Не, пакуль не запускаў. Другая частка выйшла літаральна на гэтым тыдню, дзесьці ў сераду. У мяне яна ёсць, яна усталявана, мне падаецца. Ці усталяваная яна ў мяне. Калі не, то я усталю яе, гэта не вельмі доўга. Я ў яе не гуляў, але вельмі жадаю прайсці яшчэ другую частку. Я не ведаю, колькі яна па памерах. Першая была вельмі невялічкая, то бок яна за кароткі час праходзіцца. Тысяча адпраўляецца на самом сказать. Дзякуй вялікі. Хель гучыць трохі як французскае пекла, ля хель. Гэта слова вельмі распаўсюджана, і да скандынаваў таксама прыйшло з поўдня. Гэта ўжо той момант, калі хрысціянства пачало ўплаўляцца ў скандынаўскія гісторыі. Так. Калі па сюжэтах мы прыйшлі да брамы ў Хель. Зараз я гук адбудую трошки. Мы прыйшлі да брамы ў Хель, і адзінае, што нам замінала прайсці праз яе, гэта перамагчы двух ахоўнікаў гэтай брамы. Суртра і Вальнара, забываюся заўсёды, бажаство ілюзій. Мы перамаглі абодвух. Зараз нам патрэбна проста прайсці праз гэту браму, мы апынемся на, як яна называлася, мост кінжалаў, які вядзе ў Хель. Гэта наадварот? Гэта скандынаўскае слова пайшло ў хрысціянства? Цікава, я заўсёды лічу, што наадварот. Калі я зараз задумаюся, то мне падаецца, нават у мяне ніякага пацверджання не было. Я просто так палічыў і пакінуў гэтую думку, так як і ёсць. Добра.
Кожен день нечто новое узнаю. When she was younger, she would lay in the grass and stare at the М, clouds. Я зараз прыпыню, а я буду ставіць на паузу, калі буду жадаць зрабіць каментар, бо ў гульне даволі часта ідзе бясконца ідэалогіі ў галаве ў сінуе паміж яе розных шэптаў. І калі ў вас ёсць зараз магчымасць, калі ласка, скарыстайцеся навушнікамі, бо гук у гульне гэта 80% гульні. Дайце можа яшчэ трошкі падвышу гульню. А не, нармальна і так. And there she saw them. Elusive. Shifting faces. After a while, she could see the faces everywhere. In the trees, the mountains, caves. Чаму спыніўся дыялог, там у субтытрах яшчэ далей было. Яна апісвае, ну, яна пачала бачыць твары паўсюль, і гэта адно з расстройстваў, ну, рэальных расстройстваў, калі, ну, яна ўвогуле даволі часта прыкмета, што пачынаеш бачыць чалавечыя твары амаль ва ўсім. Ну, вось, напрыклад, там вочкі былі, зараз зніклі, быццам бы за намі назіраюць. Вось туды нам патрэбна, бачыце? Жал. Вось туды нам бачыце такую драўляную, нейкае як цмока, нешта такое. Вось туды нам патрэбна. I wonder, can you see the faces too? They're there, if you look for them. Mother? Senua, you have the sight. Just like I do. Once you can see into the underworld and all the souls within it will see you. Don't be afraid when they speak to you. I will always be here to guide you. Did you see her? That was her mother, Galina. She was a priestess, a healer. She taught Senua to see the weave that binds the world together. And it was beautiful. It was a time before the darkness. But when it did come, it first came for her mother. Давайте, з-за того, што я не магу, я чакаю моманта, калі зробіцца перапынак у размове, я буду перакладаць постфактум таго, што аб чым ідзе размова. Яе маці таксама была, я так па тыпу знахаркай у іх племені, я не ведаю дакладна, адкуль з нейкай вёскі яна. І яна таксама бачыла рознае. І гэта, ну, лічылася як дарам, па тыпу благослаўленнем. Але для Сінуя яно пагаршалася, яно стала значна больш горшым станам, які вельмі зводзіў яе, ну, з глузду. Яна нават адпраўлялася ў лес у паход, ну, у іх ёсць традыцыя была для тых, хто жадае па тыпу пабыць аднаму для нейкай мэты, там, перабароць сябе. Яны адпраўляліся проста ў лес і выжывалі на чым толькі маглі. І вось Сінуя адна з такіх, потому што яна спрабавала перамагчы цемру ўнутры сябе, з якой яна змагаецца. У мінулы раз адчуванні ад гульні былі брама, потым бойка. Прыкладна так і ёсць. Геймплейна гульня вельмі спрабуе больш распавесці пра захворванні, чым быць вельмі крутой гульнёй. Бойка неблагая, але таксама рэпетатыўная, калі што. Ну, яна адчуваецца трошкі рэпетатыўна. Але выглядае прыгожа, я згодна, там даволі эфектная. Так, у мяне доўгі час быў не Галіна, так рыбаку клікалі. Супадзенне? Не думаю. Her face from time to time, hidden in the world. Like she's still watching over her. She misses her so much. З-за таго, што мы зараз вяртаемся назад па вядомаму шляху, ён займае значна менш, таму што мы не робім пазлы.
Пазлы тут у асноўным звязаныя зноў жа з захворваннем, напрыклад, што неабходна рабіць розныя рытуалы перад кожнай брамай, і таму гэта запавольвае вельмі праходжанне гульні, але гэта, скажем так, рэчаіснасць чалавека з ментальнымі праблемамі. І вось гэта на гэта робіцца вельмі вялікі націск, нават адкладаючы наш адпачынак. Гульня спецыяльна спрабуе перадаць вось гэта адчуванне праз геймплей. Гэта па тыпу больш аснова. Мне падаецца, другая частка менш канцэнтруецца на гэтым, але я не ведаю. Я спецыяльна максімальна менш, як мага менш ведаю пра другую частку. With the mark of Valravan and the mark of Surt, you may cross the bridge over the River of Knives to Helheim. Зараз вось гэты голас, які размаўляе, яна ў галаве размаўляе са сваім яшчэ старым сябрам, якога яна знайшла, пакуль яна скіталася па лесе у адзінку. І гэта ён быў апалены, і ён збег ад вікінгаў. Гэта ён распавёў ёй усе гісторыі гэтых вікінгаў, іх багоў і гэтак далей. І ён дапамог, ну, скажем так, ён падказаў, куды ёй ехаць, каб знайсці Хель. Why is she waiting? She Open has the to gate. open No, the gate. don't. No, it's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate. Not. Don't. She's done it. It's so dark. It's dark. The darkness. Only the dead may cross. Only the dead may cross Only into the hell. dead may cross. Truth? Anyone? There is no one here but me. Not you. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. Damien! In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears, to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoilt by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. Я зараз, ну, вы бачыце, што прыходзіцца прыпыняць, потому што кат-сцэны і размовы тут могуць быць даволі бясконцамі, яны будуць пераходзіць бясконца, яны амаль літаральна гульня з тобой размаўляе бясконца. І гэта таксама пра захворванне, пра тое, што чалавеку ніколі няма адпачынку, ён не існуе проста. Гэта бясконцая такая
смокчучая рэч, якая вас заўсёды трымае у нервовым стане трошки. Вось галоўная гераіня другой часткі вельмі падобная на гераіню першай, прабач за спойлер. Ну ўсё, зараз няма сэнсу гуляць, ну ўсё, зламаў увесь кайф. Гэта мы гэты голас. Складанае пытанне, я не магу на яго адказаць, таму што мы адзін з назіральнікаў за сценою вось гэтых галасоў шэптаў, але мы толькі назіральнік. Гэты голас гэта адзін з шматлікіх голасаў у яе галаве, які у яго ёсць свае матывацыі, свае думкі. Вось і канкрэтна мы як гульцы хутчэй просто назіральнікі. Мы просто як селі на лаўку і назіраем у тэатры са шматлікімі гледачамі, якія размаўляюць сінуяй. Вось прыкладна так, это хутчэй такая думка. Вось пераклад пякельнае лязо сенькіна ахвера. Так. Газіроўкі столькі піць не патрэбна. Так. Добра, паехалі далей. Давайте яшчэ перакладу. Я для тых, хто просто каб вы не страчвалі сэнс таго, што адбываецца. Яна ж зараз гэта флешбэк на той момант, калі яна вярталася ў сваю вёску і знайшла Дилана, свайго каханага. Там вось калі паказвалі ў кадры тое, што засталося ад Дилана, і гэты голас, які цемры паходу, мне падаецца, гэта сама цемра і размаўляе з ёй. Яна гаворыць, што па тыпу калі ты жадаеш нешта зрабіць, то табе патрэбна ўзяць з сабою месца, трон душы твайго каханага і вяртаць яго дадому. Але тронам душы з'яўляецца галава. Мы зараз, калі гуляем, яна з сабою носіць шэпчучую галаву. Яна з ёй шэпча нешта. І гэта галава яе каханага. Яна нясе яе абратна ў хель. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender. Abandon and to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. І ось ми на мосту кінжалу. Finish this! End it now! The gods made you a warrior for a reason. It's your calling.
the only one that makes any sense. Давай, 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 открывайся. Добро. Уф. Самое душное это ось хлопці со щитами. Я зараз не жадаю використовувати фокус, бо коли ворога буде більше, мені спотребиться. Дашка, ты не допомагаешь. Чем тебя пробить таким? Блин. Добре, я використаю все ж таки один фокус. Добре. Уф. Every gate you open into darkness brings another challenge. She's injured. She can still do it. They're winning. Ау, зачепив, не глядячи на наш фокус. Радіо був фокус. Too slow. He's down. Finish. Який ж ти здоровий. Уф. She will die. Surprise. Як ви розуміли, мені так само допомагають голоси і не підказують мені, коли є небезпека десь. Take him down. Down now. She's got her sword. Quick, play your go. Attack. Behind you. Давай, десяти. Зараз там хлопець з щитом, треба буде використати фокус на його. Добре, зараз твоя черга. Не хапіло.
Давай. Напади на меня. Оп. Я не веду, як його пробивати. О. Come this far, she needs to keep going. Давайте використаємо все ж таки фокус, бо ми так його пробивати будемо невідомо кільки. He's gone. Добро. Не, Диліана ми викидувати не будемо. Диліан нам спотребиться. Так, треба... Ці адчиніться, гэта двері. Що за все самі по собі просто так не адчиніться. Блин, адчинілося? Дзіўно. Ось, гэта прыклад пазлаў, якіх было да халеры ў у пачатку гульні. Зараз я не памятаю, ці шмат іх будзе ці не. Але гэта адзін з рытуалаў, які нам патрэбна зрабіць. Мы шукаем руны, якія мы бачым на дзвяры. Мы шукаем іх у асяроддзі навокал нас. Never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets, and you will find yours. І яшчэ трошечкі гісторыі. Wherever you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain love Sigurd. Challenged. Зараз та каротенькая гісторыя, якая была можа важна зараз будзе. Каб прайсці праз залаты мост, трэба адказаць на пытанне, хто твоё імя, зачем ты сюды прыйшоў, і нешта яшчэ трэцяе нейкі. Гэта каб прайсці далей у Хель. На жаль, я прапусціў момант пытанняў. Окей. Вось кавалкаў уявілі сабе лесвіцу. Зараз мы шукаем дзесьці вось 3 руны, якія з'яўляюцца на дзвяры. Мы зараз шукаем гэтыя руны ў асяроддзі. На жаль, пакуль ні одну не знайшлі. Вось, можа. Так, вось яны, калі я стою на месцы. Вось, гэта можа неяк. Можа з іншага боку? Вось гэта плюс-мінус яшчэ нагадвае. Але не, недастаткова. Трэба яшчэ пашукаць. Адсюль дзесьці одну руну можна пабачыць. Можа... можа унізе там. Я думаю, чаму яны вырашылі ў хрысціянства там свечку паклаў перад абразкам і ўсё. А вось калі насым богом, каб кожную браму адчыніць, трэба нейкую разумовую эквілібрыстыку выкарыстаць. Мне падаецца, гэта поўнасцю яе, праблемы існуе, ніяк не звязаная з вось гэтым, з нейкай рэлігіяй. Яна для яе гэта магія, якую патрэбна зрабіць, каб прайсці праз гэтыя брамы, але гэта магія толькі ў яе ў галаве. І яна не можа ад гэтага адмовіцца, для яе гэта літаральна непрахадзімыя брамы. Дзесьці адсюль тое ж самае пабачыць. Вось з гэтага ракурсу тое ж самае. Ну, гэта ж падаходзіць. Вось, добра. І яшчэ які ў нас застаўся. Падаецца, тое ж самае будзе, толькі... Окей. Не шмат тут бачна. Вось зверху. Зверху мы зможам гэты сімвол сабраць. Вось он. Добра. Гэта было не вельмі складана. Як я там одну руну шукаў, дык я страціў там, можа, хвілін 10.
Ось, зараз. Нам зададуть грати 3 питання. Через все. It's coming. That song again. Is it? Is it? Is it? Tell her. Yes, the source of the darkness. It's coming. This is your moment. I'm sorry. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior. You're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow hates. Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you. Everywhere. You failed. What's that? Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Broken and lost. Just like your sword. Come on. Dare. Why go on when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song. It's not real. It's a trick. It's not real. Listen to it. Don't give up. Did it? It's Not like this. It's not real. It is real. It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? You still believe in yourself. No, it's enough. It's a trick. She knows it's him. It's a trick. He's already dead. You know he's here. He can't be here. It's impossible. Come to me. Please. The light. Go towards the light. It's him. There he is. It can't be him. It's just a trick. It's in your mind. There's no
як ви бачили, нас перамагла Хель сама і скінула з моста, разламала нам меч. Ці што з гэтага рэальна, што увогуле сусветам гульні шмат пытанняў па тыпу сусвет гульні можа быць як абсалютна рэальным, то бок нашым, і ўсё гэта адбываецца ў галаве ў Сэнуі, альбо ў яго ёсць частка магіі. Гэта вялікае адчыненае адкрытае пытанне самой гульні па тыпу, што з'яўляецца рэальнасцю тут, а што нет, таму што для Сэнуі гэта ўсё рэальна, ніякіх прыкалдэсаў. Вось. Адкуль такое люстэрка? Яно вось гэта, на якому у мяне з'яўляюцца бонусы, ну, паказваецца фокус, яно запаўняецца рунамі. Вось яно і з'яўляецца, якое вісіць на правым баку у яе. Гэта яно і ёсць. Проста яно па тыпу звычайна не настолькі шмат адлюстроўвае. Вось. Вось гэта, бачыце, справа? Яно занадта добрае для таго часу. Ну, там было патрэбна сцэну зрабіць, хутчэй у гэтым сэнсе. Мы, атрымліваецца, патрымалі пашкоджанні. Бачыце, у мяне на правой руцэ гэта называецца чорная цвіль. Хель дала нам яе як у наказанне, мне падаецца, можа, невядома, карацей. Калі мы падышлі да брамы, яна адмовілася з намі размаўляць, і вось чым нас узнагародзіла. Гульня гаворыць, што калі гэтая чорная цвіль дабярэцца да нашай галавы, да галавы Сэнуі, мы памрэм, квест скончыцца, і ўвесь наш прагрэс будзе страчаны. Вось што гаворыць гульня. Мы бачылі святло. Святло, якое мы пабачылі, гэта Дыліан. Але, як вы чулі, таксама маглі заўважыць, як галасы ў галаве гавораць, што яны не ўпэўнены. Ну, па тыпу, некаторыя галасы гавораць, што гэта трэба ісці за ім, некаторыя гавораць, што гэта ілюзія, якая проста... Для Сэнуі, наконт гэтых галасоў, вы яшчэ разумееце, трэба накладаць кантэкст сярэднявечча, і для яе гэтыя галасы рэальных і жывых істот. І ніхто не будзе гаварыць, што «О, табе проста падаецца, гэта нерэальна». Не, яны ўсе вераць, нават людзі навокал вераць у гэтыя галасы. Яны лічаць, што Сэна рэальны праваднік з духамі, і што гэтыя духі з ёй размаўляюць. І для яе гэта, ну, падтрымлівае толькі вось гэту ідэю бясконцых галасоў, якія з маёй размаўляюць. І што робіць іх толькі мацней. Just a teenager, but not like the others. Barely functioning, she rarely left the house. Her father, Zinbal, made sure of that. Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. That was her world. Like this one. Barren and lonely. It's already disappeared. Nothing lives here, not even you. It's in your mind. You think you can see it, but it's in your mind. There's the truth. There he was, Where is he? the lone figure of a boy. He's there, under the tree. Soul play under the shade of a tree. See him. You have to She remembers the first time she saw Зараз розповідається історія
таго, як яна сустрэла Дыліана. Яны сустрэліся. Яна правяла ўсё сваё дзяцінства амаль у хаце. Ну, яе амаль не ўпушчалі нікуды. І толькі рэдка яе выпушчалі там за дровы сабраць, там нешта яшчэ, раслінкі нейкія. Але ў асноўным гэта было нічога сацыяльнага, то бок яна адарвана была сусвета астатняга. Вось, і першыню яна сустрэла Дыліана, яна сустрэла, убачыла хлопчыка, які трэніруецца махаць мячом каля дрэва вялікага. І вось зараз яна бачыць той же самы вобраз там удалечыні. To her young eyes, he moved as if dancing, and the world danced with him. The gloom lifted, and for the first time in years she felt a ray of hope. Under the tree. You can see him. There he is. Come on, you have to keep Dillian going. Keep going. До дрэва я так просто не дабяруся, так? Альбо магу. Пачакайце-ка, я магу забіць на ўсё і пайсці да дрэва адразу. Што гэта у нас? Я тут і не пройду. Окей. The Northmen tell of a great hero. His name is Sigmund. His father's hall was built around a great tree, and one day, Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can release it. Many try, but the sword comes out at Sigmund's touch. His brother-in-law, King Siggeir, wants it, but Sigmund refuses him. So King Siggeir plots revenge. He invites Sigmund and his brothers to a feast, but when they arrive, Я зараз убегаю далёка ад каменя, таму гісторыю не пачулі до конца. Гэта проста гісторыі з міфалогіі вікінгаў. Увогуле, тут іх называюць паўночнымі людзьмі, і гэта больш карэктна. Агульны тэрмін будзе вікінгі, давай я буду умысна называць іх вікінгамі. Вось. Я распавядаю пра гісторыю мяча, які знаходзіцца ў дрэве. Меч Сігмунда. Сігмунда. Так. Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever. Яна назірала за гэтым хлопчыкам, і я назірала там, як ён трэніравалася дзень за днём. Яна паўтарала яго рухі і такім чынам вучылася увогуле быць ваяром. It's not real. Do you really? You want to believe it's real, but it's a trick. You're deluded. Where are you going? Where is she going? What is she following? You can't even fight. It's just deception. How does he so effortlessly court the world and bliss? If only she could do the same. See the world through eyes anew and dance with it, just like he does.
What's your name? Senua. I haven't seen you before. I don't leave home much. Oh, Zeno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? No one. No one. Well, I watched you, and You learnt all of that from watching me? You should become a warrior, you know. me? I'm Dillian. I'm here for the warrior trials. Just come and watch. And bring your sword. You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And darkness becomes a part of who you are. You killed him. But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that there's no going back to how things were. That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you. They won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. Shut up! Dillian? Is that you? I'll find you, my love. I promise. Can you see him? You want to believe it. Is he not real? Is he there? You're alone in these mountains. Is that Delia? Nothing lives here. You won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you? He's waiting for you by the tree. Death for Sigmund and his brothers seems certain. But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead. He agrees. Not for mercy, though, Jeszcze because he kamienia. plans an even more cruel and lingering death. Chained to a tree in the forest that night, a she-wolf comes and devours one of Sigmund's brothers. She returns, ravenous, night after night, until only Sigmund is left. The next day, Sigmund's sister sends a servant with honey to smear on Sigmund's face. But to what end? Well, that night, when the she-wolf appears again, you'll never guess what happens. Про волчицю оповідь і Сігмунда. Про те, як вона з'їдала його братов. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, he bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on. The chains break, and he is free. After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest. His enemy, King Siggeir, believing him dead, as his sister plots revenge. And for vengeance to succeed, even the great Sigmund needs help. So she sends her sons to him. But their blood is weak and corrupted, and they're put to death by Sigmund. So his sister hatches a new plan, one that is cold of heart and pure of blood. Блін, ну історія цікава, але
Є шмат деталяў, якія не вядуць нікуды, скажем так, я вельмі коротенька не магу распавесці. Мне падавалася, што гэта кавалак будзе наступны, не? Магу я увайсці сюды адразу. Альбо не. Альбо магчыма яшчэ нейкія гісторыі пачытаць. Мы ўжо бачылі. Тут таксама, добра. Ідзем аўтар. А вось і меч. Магу я яго ўзяць зараз. Take it. A sword. Take it. Dillian left it for you. Take it. Take it. Take it. It's a trick. It's a trick. It's bending. It's coming from there and there. What are they? Look. Where's it coming from? She started something. What's happening? Senua, imagine a sword that can slay gods. Its name is Gramr. It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior. I need this sword. It's important. Can you help me? The sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard. The roots of the Tree of Death will take you to new lands where you will face the trials. Go to the shard. Go to the shard. Go to the shard. А, Go to the shard. Сам меч, ну, гісторыя пра меч Зігмунда. Гэты меч выкаван быў Одзінам і падараваны Зігмунду, але ёсць праблема, то што ён быў даўно знішчаны і ён разваліўся на 3 кавалкі. Каб атрымаць по яго рэальны, скаваць яго назад, яго можна прайсці 3 выпрабаванні. І мы адпраўляемся рабіць гэтае выпрабаванне, It's not safe. Don't go near it. Move closer. якія адправяць нас у нейкія I want to невядомыя tell you a краі. story about a god of the Northmen called Balder. The Гісторыя second Бальдра son зараз of будзе. Odin. He was beautiful, good, and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Yet he was the first of the gods to die. Гісторыя Бальдера зараз хутчэй за ўсё поўнасцю будзе распавядацца. Не ведаю, можа бясконца зараз наратыўшчык будзе распавядаць. Я можа потым распавяду проста кароткую версію. Цікава, яка рэч. Яна яшчэ вісіць у паветры. It's dangerous. Don't go near it. Don't go there. Don't go too close. Don't go to the mast. You don't know what will happen if you touch it. Where are we? What is this? It's the same. It's another world. Цікаво, як. It's lighter. It's nicer. Добра. Можна пераходзіць пераз двумя. The bridge. It's not broken. It's fixed. What happened? Цікавенька, цікавенька. Я вже не пам'ятаю такого. Я пам'ятаю випробування про їх існування, ось самих випробувань ввогуле не пам'ятаю. Dillian is. Don't forget. You can feel me. Зараз я чиню одразу скорот. The runes. Он мені питається спотребиться. You need Dillian. He's waiting for you. He always said he's close. It's about you. Feel he's close. He loves you. I'm calling you. Dillian. Dillian, we're here. Dillian. We're nearly here.
Хутчэй за ўсё я не пройду. Руна. The Northmen tell this story about the death of Balder. It begins with dark dreams. Night after night, Balder dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Balder's mother makes everything in the world: fire, water, iron, stone, earth, wood, beasts, birds, serpents, poison, sickness, sweat. На дворі, як у Білорусі, ходимо там у хмари дощ, а вечором усе соненько заливає. Ну так. Після 4, як звичайно. Там зараз розповідається історія Бальдера, я нема сенсу мені зараз... Ось, пройдемо, може, в цьому світі є. Пошукаємо символ. І історія... Go through it. Блін. It's dangerous. Як звичайно, мені, коли я ожидаю нешта розповісти, мені голоси не дадуть можливості це зробити, але я поспробую. Історія Бальдера... Короткая версия. Dillian, Блин. there he is. What are you waiting for? Голосы опять. Find him. Go through before he disappears. Dillian, don't lose him. Way too many times. Where is he? Where's he gone? We're in the wrong world. He's not. She's in the wrong world. He's not in this world. He's in the other one. He's in the other one. He's in the dark world. The dark world. The world once seemed so simple. Black and white. Darkness and light. Narrow dividing lines of our own making. Not in this. Dillian taught her to see further. To peek through the cracks and see the worlds of color stretching away from the glow. And Senna explored new paths into the unknown. Нешта я не бачу ніяких символів. Ну добре. Альбо мені наоборот докладно потрібно тут заробити. Мені докладно не дадуть момент, як розповісти історію. The gods feast and rejoice and amuse themselves by throwing spears and stones at Balder, striking at him with sword and axe. But he comes to no harm, whatever they do. The gods never cease to wonder at this great marvel. But Loki shapes himself into a woman and asks Balder's mother, "Is it really true that all things promised to keep him safe?" "I did not ask the mistletoe," Balder's mother confesses. "I thought it was too young." Oh dear. Так ось, може дадуть можливість зараз мені це зробити. Бальдер перший з багоў вікінгаў, які памёр. Гэта быў самы та кароткай гісторыі. Ён быў самым пралесным з усіх багоў, усе любілі яго. Ён быў самым найлепшым, карацей, самым добрым, самым крутым. І яго маці, Фрэя, мне падаецца, магу зараз пераблудаць. Там тут нават распавядалася, якое імя ў яе, але я не вельмі важліва слухаў. Дык вось, яго маці... Не Фрэя, пачакайце-ка, Сігрум. Я зараз був той. Дякуючи God of War Ragnarok, дякую велике йому. God of War просто, 18-го года. Так ось, Бальдера ўсе любілі, ён быў самым найлепшым, але ён пачаў бачыць у сваіх марах той, як яго забіваюць, што было, просто неверагодна для багоў. Вось, багоў можна было пашкодзіць, але забіць немагчыма. Так вось, яго маці паспытала ў кожнай раслінкі, у кожнай істоты ў гэтым сусвеце абяцанне, што яны не пашкодзяць у зямлі, у камянёў, у металаў, у вады, агня, усяго. Нішто не магло забіць Бальдера. І вось богі скандынаўскія, як звычайна, яны там адбітыя даволі ў сваім пантэоне. Яны сабраліся разам на вялікі пір ушанаваць тое, што Бальдер зараз яго немагчыма забіць. І кідалі розныя рэчы ў яго, по тыпу камяні і ўсё там адразу, што под руку трапіць.
Але і Бальдеру було хоч би што, усё было ў парадку. Локі, ён вядома, што ён павінен з'явіцца ў гэтай гісторыі, ператварыўся ў кагосьці там і паспытаў у маці Бальдера, ці ўсе істоты яна паспытала. І не паспытала яна толькі Амелу. Вось. І Локі з'явіўся план. Ён паспытаў слепога бога, я зараз забыўся, як яго клічуць, лучнік. І ён паспытаў у слепога бога, каб ён паспрабаваў пашкодзіць Бальдеру, ну, як-небудзь нашкодзіць. Ён гаворыць, ну, па-тыпу, немагчыма. Ён, мне падаецца, яму сказаў, што ты не трапіш у яго, ну, увогуле, а ён заўсёды не прамахваўся. Ён даў яму стрэлы з Амелы зробленыя, якія змаглі убіць Бальдера. Такім чынам Локі забіў Бальдера. Проста дзеля жартаў. Хёрд? Так, гэта сляпы, так? Я просто не памятаю імёны, магу блытаць па імёнам у мяне зараз. У мяне вельмі дрэнна з імёнамі, насамрэч. Так. Малюнка я так і не пабачыў. Можа, вось у гэтым... У шэраг сусвет я трапіць не магу. Тое месца. А ніяк. А можа, з іншага боку неяк пайсці яшчэ раз. Зараз пашукаем з гэтага боку. Можа, я сюды магу зайсці. Я проста пакуль распавядаў, і ў мяне... Я адну рэч магу толькі адразу рабіць. Альбо распавядаць, альбо гуляць. You broke it, you killed me. You couldn't see the darkness within you. Мне падаецца, ўсё ж такі, можа, я магу пабачыць гэты сімвал, адсюль, але мне патрэбна неяк знайсці ўдалае месца. Можа, на нейкім супервідавочным месцы, якое я просто не разумею. He saw who she could be. He saw who she really was. He saw the warrior within. Ці магу я неяк пабачыць гэта? Як па тыпу ў святле, нешта такое. Таму што вось тое вельмі нагадвае вось гэтая рэч. Не яно. Вось гэта, магчыма, яно, толькі трэба з іншага боку неяк зайсці. А з іншага боку я, хутчэй за ўсё, абысці не змагу. Не атрымаецца. Прасэф, каб адчыніць браму. Каб яно так працавала, я быў бы шчаслівы. Можа, вось з такога ракурсу. Не ўпэўнены. Во. Мне падаецца, будуецца. Так, ёсць. На святле. He's gone. He's in the dark world. He's gone to the dark world. You're in the wrong world. А зараз мы перайдзем у цёмную версію. Я адчынім можа браму і такім чынам зайдзем у будынак. Цудоўна. Я магу яе адчыніць? Дзякуй. Магу. He led you astray. You should have listened to your father when you had the chance. Where are you taking us? He's up there. How do you get up there? There's a way. There is a way up there. She can do it. You're nearly there.
Never again. Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods as they throw things at Balder. The blind god, Huth, was there. Loki asks him why he wasn't taking part. Huth says, I cannot see where Balder stands, and even if I could see him, I have no weapon. Loki replies, here is a wand. I will tell you where he stands. And Huth throws the mistletoe at Balder. It pierces through him, and to everyone's horror, Balder is killed. And for this, Huth is slain. Ось оно і розповіло історію. За те, що Хед, ну, його, він так прикольно учить. Може, це навіть неправильне учення. Ён забіў Бальдра за дзеянне ў Локі. Do you remember the way he looked? Baldur's Gates? Не. Нам хапає одної такої гульні. Так, я вже бачу руну, але я не бачу двері. Jeszcze протяг, что ли, есть? The Northmen tell how the gods mourned Balder. His body was to be burnt on his ship, but they could not manage to push it into the sea and sent for a giantess. She comes riding a wolf and has vipers for her reins. She pushes Balder's ship into the sea with such force that the ground shakes and the rollers burst into flames. When Balder's wife sees his body carried onto the ship, her heart bursts with grief, and she dies. She's put next to her husband, and the pyre is lit, sending the dead to hell. But even so, the gods cannot accept his death. Your curse has claimed Розповідається про поховання Бальдра. Може, воно, ну, там не тільки корисно, там ще боги загинають один за одним. Тупо з-за того, що Бальдер помер. Ось, але це не розповідає історію далі. Може, про Хель потім буде ще кавалок корисний. Який я не пам'ятаю ввогуле, тому що мені пам'ятаю історію тільки до моменту, коли Бальдера забивають. It's all your fault. It's all your fault. You're cursed. Remember Dillion? Do you remember? Do you remember the sound of his voice? І навошта нам гэта? Я нешта зрабіў, а навошта я гэта зрабіў? Я ж браму-то не бачыў, якую мне Overcome патрэбна with чыніць. grief, the gods send Hermod to ride to hell and ask Hela to let Balder return home. All the gods are weeping, he says. Are they? Asks Hela. We shall see if he is truly missed. If everything in the world will weep for him, he shall go back to the gods. But if even one thing refuses, Balder stays with me. The gods send messengers everywhere. Weep for Balder, weep him out of hell. And everything wept. Men, beasts, earth, stone, trees, metal, everything. Except for a giantess they find in a cave. Balder was never my friend, she says. Let hell keep what she has. The Northmen say that the giantess must have been Loki in disguise. Do you remember meeting him beneath the tree? А, ось воно, брама, яку я не поглядів раніше. Swallowing you both. Блін, зрявав в той час. Може, вже знайшов би пару. Years had passed since she left her father. She trained hard alongside her friend, Dillion.
saw things no one else could. Patterns, shapes, Why didn't she listen to me? an intuition that made her an exceptional warrior. Friendship turned to love. But the shadow of darkness never let her go, and she was caught between two worlds. That of Zinbel and her past, and Dillian, her future. Two realities tearing at her soul. What if this is pointless? What are you doing? Так, знайшли одну, ще два. Why did you think you could make this work? You keep seeing runes. You see runes everywhere. Everywhere. But what if they're not real? What if they don't actually make sense? Do you think the gods were lying? Зараз нават галасы ў галаве падказваюць, што магчыма тое, што ты робіш, ну, тыя руны, якія ты думаеш, што ў іх ёсць сэнс, гэта ўсё херня, ты займаешься лухтой. You can't read this language. You don't understand. Zinbel was right. You wasted time. Everything gets cursed. Succeed. Slow. Quicker. Ось тут будзе. Так. Бачимо гэтую руну. Wasting your time. You have no time for this. Яны нічога не значаць. These runes mean nothing. Вось нам галаса падказваюць, што ўсё гэта херня, што ты займаешься. They've set you up. They're going to Так, і зараз трэба знайсці яшчэ одну. Але дзе? laughing at you. Я могу вельмі моцна яе пропусціць зараз. Dillian, you're letting this get in the way. They are just to tire you out, to make you weak before the battle. Ось тут дзесьці знаходзіцца. Ось оно. Так, толькі трэба абраць. Ось оно. Удала. What if they're all about wasting your time, just delaying minute by minute by minute? What does she think she's doing? You're special. They mean nothing. Being special. Gods are just І на гэтым моманце зараз мы пройдзем гэтае выпрабаванне Одзіна, і на гэтым можа прыпынімся. Мы сёння і так даволі доўга. Занадта доўга нават для пятнічнага стрыма. 3,5 гадзіны. Осторожненько. Dillian never much cared for the underworld. Looked dimly upon the druids, like her father, Zinbel. I guess he took after his father, a chieftain who believed nothing he couldn't see. And he happened to be blind. She felt safe in Dillian's arms, She's not. learned to see the world through his eyes. She's steady. She can Slowly, do it. the darkness that had bound her so tightly began to unravel. Be quick. Be careful. Don't. Так, у Джеффу не поспели погулять. Литерально до холеры. Where's he gone? It's your fault. He's disappeared. You've lost him to the sea. He's gone. You've lost him to He's gone to the water. He's drowned. Пакуль яна была з Діланом, а Діліаном, пакуль яна размаўляла з ім. Зараз. Your father cannot understand your darkness. He cannot see through your eyes. No one can. My own father was born blind. Doesn't have the faintest idea of what the night looks like. The word dark to him means as little as the word light. So someone is afraid of the dark. Should we fix them by taking away their sight? Would you give up the beautiful world? You, and only you, can see just to be rid of your nightmares. Or
is this the price you pay for the gift you have? A gift that makes you so special in my eyes. Just another part of the person I love. I left for the wilds to protect you from my darkness. Because I love you. But it made it worse. I'm so sorry. It's done. You did it, but there's more. Пакуль яна была з Дыліанам і размаўляла з ім, ён пакрыху дапамагаў ёй бачыць сусвет так, як ён яго бачыць, і падтрымліваў яе пакрыху, вось гэтая цемра, якая была ўнутры яе. Яна сыходзіла, але калі яна адправілася ў лес дзеля таго, каб выратаваць Дыліана, таму што яна думала, што гэты праклён перамясціцца яшчэ і на яго і пачне забіваць яго, і каб выратаваць яго, яна тады сышла. Калі яна вярталася, ён ужо быў мёртв, як я зразумеў. Вось гэты момант я дакладна не ўпэўнены. Можа, яна некаторы час была яшчэ ў вёсцы, калі пасля таго, як вярталася. Але цемра ў лесе стала толькі мацней, і яе хвароба пачала яе падаўляць яшчэ мацней. Вось, добра, давайте я пагляджу, мы якраз ідэальна зараз, я ўпэўнены, гульня павінна была самазахавацца ў гэты момант, а я пагляджу, хто ў нас чым займаецца, і перадам вас далей. Мы сёння пагулялі аж дзве гульні, мы прайшлі Among the Sleep і яшчэ прасунуліся. Насамрэч у Сенуі, мне падаецца, пасля гэтых выпрабаванняў там дзесьці, будзе ненармальны яшчэ кавалак, тады атрымліваецца. Дзесьці мы на палове зараз, прыкладна на палове. Бо я забыўся, што па выпрабаванні даволі вялікі кавалак. Так, Nine Ravens зараз у нас малюе. Давайте паглядзім, што ён малюе. Мышы паўкоў я ўпэўнены. Нешта пад мастом, пад дрэвы. Даволі утульненька. Зараз паглядзім, хто яшчэ чым займаецца. Заходзьце да Nine Ravens, калі ёсць магчымасць. Малаток зараз гуляе у Magic the Gathering. Хутчэй за ўсё карткі перакладае. Так. А з кім ён гуляе? Я нешта не бачу, не разумею. Цікава. Добра, я не магу зразумець па стрыму, што ён даклад робіць. Міхай Сігарэза зараз гуляе ў Resident Evil 4. Так. У працэсе зараз. Хто у нас яшчэ ёсць? Шмат каго. І куткі зараз у Indigo Park. Да халеры народу. Дайте подумать, кому вас отправить сёння. Давайте сёння да Міхася. Давайте да яго. Давно яго не бачу онлайн. Да пабачэння. У мяне хутчэй за ўсё ў гэты выходны не будзе часу пастрыміць. Было жаданне, я ждаў дабіць, можа, Сыную, альбо нешта яшчэ, паказаць, можа, той жа Archmage Rises. Вось, але не, на жаль, часу амаль ніколькі. І на наступным тыдню ёсць верагоднасць, што некаторых стрымаў не будзе, але я дакладна не ўпэўнены, якія. У Малаточка анбоксінг. Зразумеў. Давайте я да Міхася ўсё роўна адпраўлю. Так, добра. Пабачымся з вами ў панядзелак. У панядзелак я яшчэ не ўпэўнены, што у нас будзе. Я хутчэй за ўсё ператасую стрымы і ператасую, што калі будзе выходзіць. Мы трошачкі будзем праходзіць персону, але я зараз буду яшчэ дадаваць іншыя гульні, буду замяняць пакрыху з Lone Dark. Так што пабачымся ў панядзелак, яшчэ невядома, што там будзе. І жадаю вам добрага вечара, добрай пятніцы і добрых выходных. Пабачымся.